Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю Клипа 5. Штуковина з далекого космосу. Что? О! Ох. Што гэта? Добрае пытанне, Ёечка. Каб яшчэ быў на яго такі ж добры адказ. Адкуль яна ўзялася? Не ведаю. Калі я клаўся, яе яшчэ не было, а як прачнуўся, яна ўжо тут. Яна высокая. І такая плоская. І такая чорная. Мо Клёвіч ведае, што гэта? Так, твоя праўда. Клёвіч сапраўды можа ведаць. Тады так і зробім. Завязём яе да Клёвіча. Троху назад, троху лявей, троху ніжэй. Майна! Малайчына, братка. Чаго яшчэ карыснага забяром дамоў? Можа, на сёння ўжо досыць? Што? Не. У нас поўна месца. Здаецца, я там за кратарам бачыў стары паліўны бак. Га? Клёвіч! Клёвіч! Паходзе, яго тут няма. Ну, добра. Тады занясём яе назад. Або можна пачакаць, пакуль ён вернецца. Правільна мысліш, Клипа. І што будзем рабіць, пакуль чакаем? Я выйграў! Віншую, Клипа. А Клёвіча ўсё няма. Тады я дамалюю сваю карціну. Я вось зусім не ўпэўнены, што мы пацягнем яшчэ нешта. Ну, добра. Можа, і праўда, пара дадому. Ну, давай. Вось жа. Напэўна, трэба дастаць той паліўны бак. Што гэта за штуковіна? Мы не ведаем. Але з яе атрымалася добрая дошка.
А ти як думаєш, Стелла? Почекайте хвилинку. Давай, Рею, не бойся. Тобі сподобається? Ось так, Рею. Тепер з'їжджай. Ну, сподобалося? Тепер цур'я, цур'я. Видатна, Рею. Моя шарга. По-моєму, Кльовіч, треба зняти яще нешта. Напевно, ракетний поскаральник. Тепер поїдем. Хе. Тримайся. Вой. Доведеться достать яще того сяго, братка. Ядрит метеорит. Треба скинуть яще нешта. Только не турборуховик. Ох. Ура! Мы взлетели! Кльовіч, стой! Почекай! Кльовіч! Яще криху? Амаль готова. Вам сподобається? Ну, от вельмі. Та-дам! Гушкалка. Качмуренна. Якая классная гушкалка! А яще видатная дошка. І суперська горка. Так, але цікаво, що гэта на самой справе. Ну, братка, добрая у нас вийшла поездка. Побачили новое, га? Братка? Ох, братка! Даруй мне, братка. Відаць, усё ж давядзецца кінуць турборухавік. Ох. Стой! Мы не полетим с пустыми руками. Правда? Возьмем гэты ключ. Ключ? Цудоўна. Усё ж мы не просто так зляталі, ага? Прышпіліся. Вітанкі ўсім. Клёвіч! Рады, што ты вярнуўся. Мы чакалі цябе, каб спытаць пра гэту загадкавую штуку. Упэўнены, што яе даслалі на окі-докі з нейкай асаблівай мэтай. Ха-ха! О, прыйшло! Нарэшце! Не разумею. Я знайшоў гэту штуку перад сваімі дзвярыма. І ніхто з нас не ведае, што гэта. Ага! Глядзіце сюды! Гэта мой раскладны стол для пінг-понга
Галакта 2001. Ого! Неймовірна. Просто яго даставілі не на той адрас. Стол для пінг-понга? О, гэта проста супер! Ну, хто хоча згуляць? О, матухны. О, Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Паўлу і Кацярыне Хілукам, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Яўгену Барановскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, Лявону Спірыдонаву, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Вашчыльку, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.